Прывітанне! Сёння я вам пачытаю кароткія фрагменты са свайго сатырычнага раману-коміксу, як я яго называю, «Каларадская пушча». Пачну з таго, што у прыдуманай краіне пад назвай горад-герой людзі цалкам самастойна адмовіліся ад права быць выбарцамі. І што з гэтага атрымалася? Галоўны герой Каларадскай пушчы, Дзікун, знаёміцца з адной з гераінь раману па імені Люцыя. Яны знаёмяцца ў міліцэйскім пастарунку. Люцыя з сяброўкамі хацелі арганізаваць недазволены рок-канцэрт, а Дзікун парушыў правілы прыбывання турыстаў на вельмі рэжымнай тэрыторыі горада-героя. Урэшце яны вызваляюцца, пачынаецца сяброўства, і Люцыя тлумачыць Дзікуну, што яны з сябрамі жывуць у гета. А у вас калісьці былі выбары? Вядома, усё як у людзей. Нават канстытуцыя дагэтуль засталася і выбарчае права. Але на выбары няма каму ісці. Кароль стаўся кіраўніком дзяржавы, бо паабяцаў працвітанне, забяспечыць людзей матэрыяльна і падарыць ім радасць быцця. Вельмі хутка ён пачаў выконваць свае абяцанні і атрымаў падтрымку 99% выбарнікаў на рэферэндуме, на якім прапанаваў прыраўняць права голасу да права маёмасці. З таго часу свой выбарчы голас сталася магчымым прадаць, абмяняць, закласці ў ламбардзе, паставіць як стаўку ў казіно. Да наступных выбараў кіраўніка дзяржавы людзей з правам голасу засталося каля 10%. Зразумеўшы, што іхныя галасы ўжо ніколі не спатрэбяцца, рэшта таксама свае галасы скінула. Пераважна прадалі дзяржаве, бо прыватнікі ўжо не гулялі на гэтым фінансава-маёмасным полі, якое абясцэнілася. Першыя ж гульцы на рынку права голасу зараблялі сабе на дамы з каналізацыяй і нават на яхты. Цяпер засталося зусім мала людзей, якія не прызнаюць таго рэферэндуму, уважаюць яго антыканстытуцыйным. Я, напрыклад, мае сябры. Хто не прызнае, гэта і ёсць гета? Спытаўся Дзікун. Так, гета. Тыя, хто не баяцца агучваць сваіх поглядаў. Незадаволеных цяпер значна болей, чым здаецца. Прычым з кожным годам іх лік расце. Шмат хто з моладзі слухае менскае радыё. Глядзіць тэлебачанне менскае. Не ўсе, але ўсё болей. Ім проста нудна ў горадзе-героі. Менск гэта іншая дзяржава, яна праз памежныя бар'еры, візавы рэжым знаходзіцца ў заходняй частцы сучаснага Менску. Яшчэ важна падкрэсліць, што для сюжэту важна, што міліцэйскі пастарунак і казіно знаходзяцца ў адным будынку ДК МАЗ. Толькі міліцэйскі пастарунак справа, а казіно злева. І вось кампанія новых сяброў вызваляецца і выходзіць на гэту пляцоўку перад ДК МАЗ. Перад уваходам у ДК МАЗ змейкай вілася здаравенная чарга з мужчынаў і жанчын усіх узростаў, чалавек 200. Не тое цяпер казіно, што раней, кінуў дзядуля, што праходзіў міма. Дзікун паказаў дзяўчатам знак, маўляў, хвіліначку, і спытаўся ў дзядулі, чаму такі ажыятаж? Сёння выходны, у людзей ёсць час паспытаць шчасця, ахвотна патлумачыў дзядок. Па выходных кожнаму, хто пажадае, даецца 15 хвілінаў на гульню ў доўг. Цябе, хлопец, туды не пусцяць з аранжавым бранзалетам. Тут толькі для мясцовых. Для турыстаў вешаюць спецыяльныя бранзалеты розных узроўняў, доступы да каштоўнасцяў.
гораду-герою. Для турыстаў казіно выключна ў турысце. Там толькі за валюту і толькі за грошы. А за што гуляюць мясцовыя? За свае працадні. Дзядок быў відавочна рады ўвазе і магчымасці паразмаўляць. Сарваць банк – гэта на некалькі гадоў вызваліць сябе ад працы і мець пры гэтым заробак. Але большасць прайграе, а некаторыя прыходзяць адыграцца і залазяць у кабалу да дзяржавы на гады і нават дзесяцігоддзі. А пенсія у вас ці вялікая? А я яе прайграў даўно на 10 гадоў наперад. Дзядок спахмурнеў, махнуў рукой і пайшоў не развітаўшыся. Далей кавалак пра тое, як дзікун выпадкова трапляе на вяселле. Дырэктар Мазу выдае сваю дзяўчыну, сваю дачку. Маз – гэта флагман металаздабываючай прамысловасці. Аснова эканомікі гораду-герою – гэта выкалупліванне дэталяў ці проста металічнага ламача з мноства заводаў, якія ёсць у горадзе-героі. Все гэта прадаецца на захад у Менск, а абратна прыходзіць новая прадукцыя, новыя тавары. Вяселле адбываецца, так склалася выпадкова, што яно адбываецца ў рэстаране гатэлю «Турыст», дзе дзікун і спыніўся. Дзікун прыслухоўваўся да абрыўкаў размоваў, якія даляталі да краю стала. Справа, з боку суседкі, фарбаванай блондинкі ў чырвонай сукенцы, чулася: «В плане продуктов ён мужик хороший, всегда приносил. Ну а к ней он как относился? Ну к ней не очень относился. Ну да где оно бывает, чтоб еще сразу?» Сусед жартаўнік, здаравушчы чырвонаморды дзядзька сталага веку, працягваў размову са сваім знаёмым. На пальцах у чырвонамордага красаваліся наколкі. Справа Маз, злева 30. «Я у металлоздобычы 30 год ужо. Вот этими руками!» Сунул наколки под нос драбнейшему. «Этими руками, вот! Знаешь, сколько я за 30 годов деталей повыколупливал? Кольки тонн металлопрокату порашпиливал? Кольки тонн механизмов повыкручивал? Ого, Маз это сила!» Чырвонаморды пасунуў дзікуну под нос талерку з драниками і кампанейскі падміргнуў. «Без бульбы херу кормишь». І назваўся: «Мяне завуць Пятрович». Дзікун не паспеў адказаць, бо мікрафон узяў у рукі мужик, які сядзеў бліжэй да нявесты. «Мікалаіч, дырэктар Маза, мой начальнік», – патлумачыў Пятрович. Дырэктар рашуча махнуў рукой у бок Менску. «На наши богатства глядзяць завісцю. Але захваціць наши заводы ў іх кішка танка. Выпьем за процветание нашей металлоздобывающей отрасли». Выпили. Чырвонаморды Пятрович пачаў казаць чарговы тост. «Не вижу я сейчас причин, чтобы не выпить за мужчин. За женщин тоже выпью я. Родилась новая семья». Пятрович подглядал у шпаргалцы. «За молодых я предлагаю выпить. За счастье их мы пьем, друзья, до дна. Теперь нам нужно всем привыкнуть и называть их муж, жена». Пятрович оторвался от паперки, махнул рукой, нібы рашуча адрынуў хатнюю заготовку и понес шчырую отсебятину. «Дорогие молодые, дорогие их родители, дорогие гости, в преддверии близкого праздника хочу сказать тост. Послезавтра мы отмечаем не просто День города-героя. Послезавтра мы отмечаем знаменательное событие, победу у битве за велозавод. Без этой победы не было бы у нас мирного неба над головой. Не гуляли бы мы эту свадьбу сегодня. Жили бы мы в рабстве, но у них это не получилось». Тасціруючы вытрымаў паузу і драматычна выгукнуў: «Хочу выпить за велозавод. Хай помнять, можем повторить». Калі адгрымела кананада з цоканне фужэрамі і крыкаў «Ура!», дзікун спытаўся ў суседкі:
А што можам паўтарыць? Я чуў, што кантрольны пакет акцыяў велазаводу належыць Менску. Ды Пятрович на велазаводзе вуха згубіў! Як ты смееш? Это же памяць! Усе ў зале крыху сцішыліся. Шасцікласнік з падрапаным тварам гучна прапішчаў у бок дзікуна. А это дядька, он со стороны жениха или невесты? Усталявалася абсалютная цішыня. Суседка, якая недавно падавалася добрай феяй, на вачах учарнела, ссушылася і ператварылася ў злосны гаварашчы корч, які прашаптаў: «Это не наш! Это не наш!» Хорам грукнули гаварашчыя карчы. Немец, адзін з галоўных герояў другога плану ў рамане, слухаў расповед з усмешкай, а пасля перабіў: «Я з сумёту заскочыў у хол гасцініцы па цыгареты, бо ў палтосачнай, у бары, яны не прадаюцца. Выйшаў на ганак, запаліў, а тут ты бяжыш ляціш, а за табой нясецца натоўп з крыкамі: «Это не наш!» і кідаю цябе крэслы. Дык я першаму падножку зрабіў, яны ўсе паваліліся адзін за адным. На ўваходзе ж прыступкі крутыя. Пакуль яны там валтузіліся ў кучы мале, я цябе засунуў ліфт і ў нумар затарабаніў». Дзякуй вялікі. Каларадская пушча – гэта пра самыя розныя цывілізацыйныя суполкі беларускага грамадства, якія суіснуюць у адной краіне, у адной дзяржаве. І вось як эта падзеленасць стасуецца адна з адной, мы можам назіраць і ў рэальным жыцці, і тут, і цяпер. Заўзеем за нашых!